Прывітанне ўсім, хто ў студыі і ля тэлеэкранаў. Дрэнна пачынаць з цытаты, гэта правіла дурнога тона ў журналістыцы, але сёння радоніца. Дзень памінання дзядоў нашых. І я думаю, вы пабывалі ўжо на магілах памерлых родных і блізкіх. І ведаеце, відаць, лепш за гэты урывак, які я зараз працытую з аднаго гістарычнага манускрыпту, ўсё-такі пра сэнс радоніцы не скажаш. Вось гэты ўрывак. Мелі тыя крывічы звычай. Калі дасягаў у іх юнак паўналецця, мусіў ён, каб назвацца мужчынам, пераплысці хуткую ды глыбокую раку, упаліваць тура альбо мядзведзя, а таксама распавесці суродзічам аб продках сваіх да 5-га калена. Калі ж не ведаў ён роду свайго, дык падлягаў выгнанню, бо ўважалася, што род ягоны, а значыцца і зямля бацькоўская яму недарагі, і кожны дзень можа ступіць ён на шлях здрады. Ну, калі вось гэтае правіла неяк дастасоўваць да кожнага жыхара нашай Беларусі, я баюся, урон будзе нанесены больш, чым ад надыходу полацу ці, скажам, узрыву атамнай бомбы. Ну, гэта жарт, а калі ўсур'ёз, канешне, беспамятства вялізны наш грэх. І вельмі добра і вельмі дарэчы узгадваць менавіта на радоніца, што ёсць усё-такі людзі, якія захоўваюць гэтую самую памяць, якія даследуюць гэты самы радавод. У тым ліку свой радавод. Дарэчы, вышэй памянёная цытата узятая з эсэ чалавека, які, як вы разумееце, будзе сёння з намі, які запрошаны ў гэту студыю. Эсэ мае назву «Мой радавод да 5-га калена». Ён здолеў свой радавод даследаваць. Гэта адзін з найбольш памятлівых людзей на Беларусі. І мне вельмі прыемна пад вашыя апладысменты запрасіць пісьменніка, гісторыка, паэта, віцэ-прэзідэнта беларускага пэн-цэнтра Уладзіміра Арлова. Калі ласка, спракайце. Добрый вечер, господин Владимир. Добрый вечер. И я только мушу зазначить, что тут собрались студенты филологично-гістарычнага факультэта Белдзяржуніверсітэта, ваши некоторые сябры, коллеги, якіх вы, ведаце, познали, так? И я думаю, что мы можем начинать. Так, будем начинать. Все. Калі ласка, с микрофоном. Можно? Раз. Поехали. Спадар Владимир, неяк на золку сваёй прафесійнай дзейнасці гадоў 10 таму я з сябрамі рабіў перадачу, прысвечаную песні пра зубра Міколы Гусоўскага. Гэта перадача, яна выходзіла па радыё і суправаджалася апытаннем, якое рабілася на вуліцах Мінска. Некалькі дзесяткаў людзей было апытана, і да іх задавалася наіўнае, амаль дзіцячае пытанне. Чым адрозніваецца чалавек ад жывёл? Гучалі розныя адказы. Ну, чалавек есць не як свіння, умее кахаць, умее гаварыць, фантазіраваць, думаць і гэтак далей. І вось з гэтых некалькі дзесяткаў людзей толькі адзін знайшоўся, які сказаў, што чалавек адрозніваецца ад жывёлы наяўнасці гістарычнай памяці.
Скажите, каб вы удзельнічалі ў пытанні, вы былі з такім адказам нумарам 2? Я б, напэўна, яшчэ сказаў, што чалавек адрозніваецца ад жывёлы тым, што ён умее смяяцца, тым, што ён, але, на жаль, не кожны умее чырванець. Зразумета. Добры адказ, дарэчы, добры пачатак размовы. І все-таки, вось як атрымалася, што вы сталі пісаць на гістарычныя тэматы? Бадай, што выключна, так? Ну, не выключна, але амаль пераважна. Пераважна я сябрую, сумоўлюся з музай Клева. Я пазнаёмся з вами даўно, полацку. І натуральна, што прысутнасць побач Сафіі гаворыць пра многае. Я думаю, што сам факт майго нараджэння ў радзільні, вокны якой выходзілі на званіцы Сафійскага сабора, прадвызначыў, напэўна, мой лёс. Вось каго вы ўзгадывалі на радуніцу? Ну, я назваў бы тут немало імёнаў. Это, безумоўна, і мае бацькі, якія ўжо, на жаль, даўно у лепшым свеце. Это і мае дзяды, якія былі расстраляныя ў 30-е абодва. Это і мае бабулі, асабліва мая бабуля Аўгіння, якая была добрай ведзьмаркай. Я спадзяюся, так. І я спадзяюся, што хоць кроплю свайго таленту яна здолела перадаць і мне. І я адчуваю з ёй сувязь. Гэта, дарэчы, дапамагае ці наадварот у жыцці? Так, это дапамагае, але калі я напісаў пра гэта, пра маю такую астральную, скажем так, сувязь з ёй у эсэ «Мой родовод до 5-го колена», я чуў, што мне, напэўна, не варта было это рабіць, яна пакрыўдзілася. Вот. Ну, але потым палагаднела зноў і зноў пачала мне дапамагаць. Ну, дарэчы, все-таки на Беларусі гэта сапраўды унікальна, вось нават так даследаваць свой радавод, як гэта зрабілі вы. Вось у нас нібыта аўдыторыя людзі кампетэнтныя. Я папрашу, уздыміце рукі тыя, хто ведае свой радавод да 5-го колена. Так, 1, 2, 3. Ну, гэта ўжо шмат, я лічу. І я просто папрашу ваши аплодысменты гэтым людзям. Але пры ўсім пры тым, гэта, як я ўжо сказаў, людзі, якія займаюцца гісторыяй прафесійна. Віталь, ну не трэба і мяне ідэалізаваць. Я толькі па мамінай лініі здолеў да 5-го колена аднавіць. Як продкі гаварылі, пакудзелі. Мужчынская лінія это па мячі, а жаночая пакудзелі. Ну, але чаму ўзнікла такая ідэя? Ну, ідэя ўзнікла вот тады, калі я прачытаў тыя словы, якімі вы ацэнілі эту сустрэчу. Так. І я паставіў перад сабой пытанне, ну, а я падлягаў выгнанню ці не? Вот. Ну, гэта адзнака сапраўднага мужчыны, так, сапраўднага беларуса, скажем так. І другая назва это эсэ, подзаголовок «Альбо спроба пазбегнуць выгнання». Мой родовод до 5-го колена, альбо спроба пазбегнуць выгнання. Ну, все-таки у грамадстве сённяшнім беларускім дваістыя, ва всякім выпадку, адносіны да памяці. Вось нават прафесійныя гісторыкі кажуць, што гісторыя яна паўтараецца на тых ці іншых вітках, ці так ужо варта эту памяць захоўваць? Ну, наконт паўтарення мы з'яўляемся сведкамі таго, што гісторыя сапраўды паўтараецца і, на жаль, не ў выглядзе фарсу, а зноў у выглядзе трагедыі. Яшчэ я б хацеў сказаць, што духовная энергія папярэдніх пакаленняў, яна не знікае, як любая энергія. Яна застаецца, і яна жывіць і канкрэтны род, і цэлы народ, дапамагае яму ў самыя цяжкія часы выстаяць, захаваць гістарычную перспектыву, але
вот этот вот канал сувязі, скажем, дзякуючы якому эта энергия может допомагать нам, это и есть историчная память. Эта энергия будет допомагать только тому конкретному человеку и тому народу, який захаваў свою память. І што ж це за нябачны такі алесязальны канал, про які вы гаворыце? Вось з гісторыі мы ведаем, што заваёўнікі абавязкова адно з першых, што рабілі, яны стараліся не вынішчыць памяць са свядомасці людства. Ну, чаму, на ваш погляд? Вось менавіта з гэтай прычыны, каб пазбавіць заваяваны народ, народ поневоленный, вот этой могутной духовной подтримки. Что это могутная сила, и мы ее отчуваем, скажем, не выпадково, не где-нибудь там, так сказать, на рагу нейкіх вуліц абстрактных, хай сабе яны і гістарычныя, мы найбольш вот эту энергію адчуваем у тых мясцінах, якія сапраўды звязаныя з удзелам, скажем, мноства людзей, мноства наших продкаў, у нейкіх гістарычных дзеях. Ну, напрыклад, я адчуваў прысутнасць вот этой энергии на Грунвальдскім полі, калі быў. Я заўсёды адчуваю яе, калі у Полацку на Верхнім замку я падыходжу, дакранаюся рукой да Сафіі, асабліва там, дзе пакінутыя зандажы, там у тых частках старажытнай Сафіі, сучасніцы Всеслава Чарадзея, альбо калі моя далонь кладецца на Барысаў камень, я адчуваю эту энергію. Я ведаю, што вы неяк напісалі, гісторыя гэта кніга, якую пішуць пераможцы. Што вы мелі на ўвазе? Ну, гэта не я напісаў, і словы належаць не мне. Напэўна, я цытаваў кагосьці. Гісторыя наогул мае шмат, безліч, напэўна, дэфініцый, азначэнняў. Гісторыю яшчэ ў антычным свеце называлі вялікай настаўніцай, хоць, як я ўжо казаў, на жаль, шмат каго яна не навучыла нічому. Ёсць такое азначэнне гісторыі, як гісторыя – это плод часу. Так любіў гаварыць пра гісторыю Наполеон. І ў мінулым, і ў наш час некаторыя лічаць, хоць услыхатай не кажуць, што гісторыя павінна быць перакуленай у мінулае палітыкай. Мы сутыкаліся з гэтым і 70-е гады, напрыклад, калі мы былі студэнтамі, вот, с вами, Віталь, і сутыкаемся, на жаль, і цяпер. Дюма упадабаў такое азначэнне гісторыі. Гісторыя – гэта цвік, на які я вешаю свае гістарычныя палотны. Ну, калі б мяне папрасілі сказаць, што такое гісторыя для мяне, я б, напэўна, сказаў, што для мяне і наогул, напэўна, для ўсіх нас гісторыя сёння – это зброя у нашым змаганні за Беларусь 21 стагоддзя, якая нам сніцца, якую мы бачым у сваіх марах і якая абавязкова будзе, і грамадзянамі якой мы все з вами станем. Дякую. Все-таки, господар Владимир, я думаю, што гісторыкі маюць свой бляск, сапраўды, таму што яны маюць магчымасць глядзець праз галову паэту і ўраду і маюць сваю гаротнасць, таму што колькі разоў перапісвалась тая гісторыя, колькі падыходаў розных ёсць да той ці іншай падзеі, колькі ёсць легендаў, фальсіфікацыяў і колькі праўды пры гэтым. У выдатнага літоўскага паэта Юстінаса Марцінкевічуса ёсць у адной з гістарычных яго паэм вобразы чорнага і белага
хлусню. У поэта черный летописец забивае белага і паліць ягоны летапіс. Так вельмі часта здаралася і ў нашай гісторыі. Хапае черных летописцев во все часы. Но во мне все-таки живе чамусьці, может быть, и моя бабуля, ведьмарка, умацовывает эту веру, что пераможцами все-таки будем мы, и мы напишем нашу историю. Зараз слухає нас нехто, що це за ведьмарський варіант тут історії, розповідає сподар Владимира. Ну, Виталь, моя бабуля, я сказал, только на кроплю была, так сказать, ведьмарка, у параўнанні со своей родной сестрой, а тая в сталинские часы была осуджена на 7 годов за знахарство. И она любила мне говорить у дзяцінстве, что я была одна, напэўна, что сидела за справу, потому что я сапраўды знахарка была. Вокол были невинные люди, якіх яна там, як могла, лечила, ратовала от смерти у ГУЛАГу. Это вот. были, это вот протяг такой ведьмарской темы. Это были те самые кропки, які вось примусили всерьез заняться историей. Потому что я, коли читаю ваши книги, я бачу, что это пишется не розумом, это пишется по страсти. Ну, видать, бывает по-разному. Бывает по-разному. И дзеля того, как писать прозу, ці гістарычнае эсэ, напэўна, страсти одной будзе недастаткова. Трэба, каб была і кропля розуму. Але все-таки был вось той менавіта зыходні пункт, скажем так, з якого, які прадвызначыў лёс. Ну, я уже як бы паспрабаваў адказаць на это пытанне. Я думаю, ну, сам факт майго нараджэння, ну, это было паводле ўсходняга календара ў дзень змяі, паводле календара савецкага у год змяі, прабачце, паводле ўсходняга календара это было ў год змяі, паводле календара савецкага это было ў год смерці Сталіна. І калі я нарадзіўся, Сталіна ўжо не было на свеце. І здарылася это зноў жа побач з Сафіяй. Я думаю, ну, вот гэтая акалічнасць вызначыла. Ну, памёр Сталін і нарадзіўся Владимир Орлов, які пачаў змагацца з фальсіфікацыямі гістарычнымі ягонага часу. Ну, так? Мне не хацелася б карыстацца такімі занадта часта дзеясловамі, як змагацца. Вот. Ну, у нейкім сэнсе так, моя страсць, мой, калі хочаце, так сказаць, грамадзянскі тэмперамент не дазваляў мне мірыцца з тым, што я у гады студэнцтва чуў на лекцыях, ну, вот, з вуснаў, напрыклад, прафесара Лавренція Бацыдарскага. Дарэчы, вы былі адзін з тых, хто якраз такі, ну, павёў своеасаблівае змаганне супроць вось менавіта гэтага фальсіфікатарства, як вы яго называлі. Маецца на ўвазе, што быў проста нібыта забыты, неасветлены, ну, вялізны пласт гістарычны да вялікай кастрычніцкай сацыялістычнай рэвалюцыі. Вам цяжка ўявіць, напэўна, але мы на лекцыях чулі з вуснага Бацыдарскага, што Ефрасіня Полацкая это была, калі яго дакладна працытаваць, мракабескай. Ну, по-беларуску цемрашалкай, для тых, хто не разумее расійскай мовы, я перакладу. Вот только один прыклад. А Каліновскі быў, калі зноў цытаваць Бацыдарскага, ідалам, ловка падсунутым беларускаму мужику палякамі. Вот так адбывалася вывучэнне гісторыі Беларусі, ну, 25 гадоў таму, чвэрць стагоддзя. Так што, бачыце, не гледзячы на ўвесь наш магчымы скепсіс, все-таки поступ, так сказать, прогресс видовочный. Ну а скуль же, где тыя крыніцы, дзе вы даведваліся праўду? На шчасце, у тыя часы, калі я быў студэнтам, ужо выходзілі кнігі Караткевіча з цяжкасцю, некаторыя з іх рассыпалі, яны выйшлі толькі праз некалькі дзесяцігоддзяў пасля таго, як былі напісаныя, але тым не менш, дзякуючы гэтым кнігам мы тады адкрывалі для сябе сапраўдную гісторыю Беларусі, якая пачыналася зусім не ў 1917 годзе. Мы адкрывалі для сябе
країну, можна сказати, Атлантиду, якая як бы была схаваная ад нас, але эта краіна мела гісторыю, якой мог бы ганарыцца любы еўрапейскі народ. Это была краіна, якая была усходнім фарпостам еўрапейскай цывілізацыі, якая зведала усе галоўныя этапы развіцця этой цывілізацыі і, напрыклад, рэнесанс, якога ніколі не было на ўсход ад Беларусі, і рэфармацыю, і контррэфармацыю, і эпоху асветніцтва. Вот, дзякуючы кнігам Караткевіча, эта гісторыя адкрывалася перад намі, і мы пачыналі задумвацца, чаму мы, нават мы, студэнты гістарычнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта, ну, у той час толькі назва была беларуская, ўсё астатняе было вынесчана беларускае там, чаму нават мы не ведаем гісторыі Беларусі. Вот, можа быць, з балючае ўсведамлення гэтага, таксама я вырашыў, што паколькі я палачанін, паколькі я маю дыплом гісторыка, і паколькі у маім жыццяпісе ўжо былі нейкія спробы літаратурных практыкаванняў, звязаных з сам выдатам, з альманахамі такімі студэнцкімі, блакітны ліхтар і мелавіца, я падумаў, што, напэўна, я абавязкова павінен заняцца і гістарычнай. Дарэчы, адна з вашых кнігаў мае назву «Таямніцы полацкай гісторыі». І там, я, наколькі ведаю, вы і не меншым, скажем, былы міністр замежных спраў Пётр Краўченка займаліся доследам лёсу крыжа Еўрасіні. І як вы ставіцеся вось да копіі, якая зараз зроблена і перанесена туды, в Сафію? Я не карыстаўся б словам копія, таму што мастак Мікола Кузьміч, карыстаючыся падрабязнымі апісаннямі, фотаздымкамі, малюнкамі крыжа, які пакуль што страчаны, здолеў не проста аднавіць, скажем, яго памеры, там прапорцыі, выявы, якія на ім былі змешчаныя. Ён здолеў аднавіць старажытную тэхніку, якой карыстаўся Лазар Бохша і яго сучаснікі. Я маю на увазе, напрыклад, таўшчыню залатых перагародак у перагародкавай эмалі. Спроба аднавіць эту тэхніку, страчаную ў 12 стагоддзі, была зроблена ў 14 стагоддзі ў Маскве, але эта спроба была неўдалая. Перагародкі атрымліваліся ў 4 разы, прынамсі, больш тоўстыя, чым у часы Лазара Бохшы. Вось інтуітыўна, можа быць, з Божай дапамогай, з дапамогай святой Ефрасіні, Міколу Кузьмічу на працягу гэтых 5 гадоў, якія ў яго заняла праца, паверце, копію зрабіць можна значна хутчэй, чым за 5 гадоў. Вот. Яму ўдалося вярнуць вот эту вот старажытную тэхналогію ў наш час. І, ну, у мяне таксама быў элемент недаверу да гэтага, но я гаварыў, ну, з найбуйнейшымі, можа быць, на сённяшні дзень спецыялістамі па перагародкавай эмалі на абшарах вот, СМД з Тацянай Макаравай, доктарам гістарычных навук, з Леанідам Алексеевым, які таксама займаўся крыжом шмат. І яны мяне пераканалі, што калі б сёння археолагі знайшлі тое, што зрабіў Мікола Кузьміч, яны б датавалі эту знаходку 12 стагоддзям пасля дэталёвага яе вывучэння. Ну, это адзін аспект адказу на пытанне. І другое, у гэтым крыжы, ну, я прапаную карыстацца такім тэрмінам вобраз крыжа святой Ефрасіні. Так вот і церковныя улады прапануюць такі тэрмін, вобраз крыжа
Святой Ефросіні, альбо вобраз, створенный на узоры подобенства крыжа Святой Ефросіні. Так вот, в этом вобразе крыжа знаходзяцца тыя ж самыя хрысціянскія рэліквіі, якія таксама непроста было здабыць, асабліва ад дрэва з кроплямі крыві Ісуса. І в этом крыжы все тыя ж святыні, якія былі ў крыжы аўтэнтычным. Ну і потым яго з'яўленне, скажем, на нашай зямлі зусім не азначае, што мы не павінны шукаць сапраўднай крыж Ефросіні. І вот створаны пасля стварэння вобраза крыжа быў створаны міжнародны дабрачынны фонд жыватворнага крыжа Святой Ефросіні Полацкай, які якраз першай мэтай сваёй. Вы адзін з заснавальнікаў, так? Ну так, я удзельнічаю ў заснавальніцкім сходзе. І я ведаю, ёсць гіпотэза, па якой крыж Ефросіні насамрэч знаходзіцца ў калекцыі аднаго з амерыканскіх мільянераў, так? Значит, я вот скончу свое паведамленне про фонд. Этот фонд галоўнай сваёй мэтай ставіць пошукі якраз аўтэнтычнага крыжа, ну і іншыя мэты падтрымкі, значит, адраджэння старажытных тэхналогій беларускага мастацтва, даследаванняў жыцця Ефросіні, духоўных подвігаў. Ну так, існуюць шмат версій знікнення крыжа. Ён знік у ліпені 41-го года з Магілёва, з пакоя сейфа у будынку тагачасна абкама партыі. Это толькі адна з версій, якія вы згадалі, Віталь. Але на сённяшні дзень найбольш верагоднай выглядае версія, паводле якой крыж быў вывезены ў Расію і ў адным з расійскіх сховішчаў музейных захоўваецца і зараз. Эту версію падтрымлівае нават Камітэт дзяржаўнай бяспекі Беларусі, і з вуснаў яго прэс-сакратара не так даўно в інтэрв'ю для газеты «Звезда» было агучана тое, што гэты крыж трэба шукаць менавіта ў Расіі. Магчыма, ў Маскве, магчыма, ў Самары, магчыма, в Уфе, куды вывозіліся беларускія каштоўнасці тады на пачатку вайны. Ну, вось тут это якраз той момант, дзе можна было бы рэальнасць саюза Расіі і Беларусі адчуць сапраўды відавочна рэальна для ўсіх нас, так? Віталь, на жаль, у Расіі прыняты закон аб рэстытуцыях, паводле якога каштоўнасці іншых народаў, іншых краін, якія трапілі на тэрыторыю Расіі, не падлягаюць вяртанню. Ну, это для мяне не зусім, конечно, зразумелый факт, але вот уявіце сабе, што у Расіі знаходзяцца дзесяткі экземпляраў скарынавых выданняў. Так? Ну, калі я не памыляюся, каля 80. Ніводнае з гэтых выданняў братняй Беларусі не было вернута, не гледзячы на дзесяткі, а можа быць сотні просьбаў, афіцыйных запытаў. Ніводнае. Вот зараз фонд крыжа Ефросіні звярнуўся да акадэміка Дмітрия Лихачёва з просьбай, каб ён паспрыяў вяртанню на Беларусь абраза Божай Мацері Адзігітрыі Полацкай, які калісьці з Візантыі быў па просьбе Ефросіні прывезены ў Полацк, які таксама быў вывезены ў Расію і знаходзіцца ў Петербурге цяпер, у фондах Рускага музея. Ну, акадэмік Лихачёв падтрымлівае эту ідэю, але ёсць заканадаўства расійскае. Дарэчы, мы зараз пяройдзем, відаць, да многіх таямніц у беларускай гісторыі, і я тут падключыў аўдыторыю, вы можете рыхтавацца, але скажыце, які перыяд нашай гісторыі для вас найбольш цікавы для доследу? Найбольш цікавы, я б не сказаў, што я б не карыстаўся, можа быць, этим прыметнікам цікавы, але мяне, скажем, асабліва цяпер, вот, апошнія гады прыцягвае канец 18 стагоддзя, калі адбываліся падзелы Рэчы Паспалітай і калі радзіма нашых продкаў была намаганнямі царскай Расіі, Аўстрыі і Прусіі сцертая з карты Европы. Да пачатку
20-го стагоддзя. Мгм. І мяне прываблівае асоба апошняга вялікага князя літоўскага і караля польскага, нашага суайчынніка, беларуса па крыві, чалавека, які беларускай мовай валодаў з дзяцінства добра, Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Вот менавіта зараз я вывучаю матэрыялы, звязаныя з яго адносінамі з Кацярынай II. Спачатку толькі прынцэсай нямецкай, а потым імператрыцай. Яны былі каханкамі, і перу Станіслава Аўгуста Панятоўскага належыць, на маю думку, лепшы літаратурны партрэт Кацярыны II. Потым, магчыма, вы ведаеце, это як гісторыкі, дзякуючы Кацярыне II, дакладней штыкам яе салдатаў, якія былі галоўным аргументам, Станіслав Аўгуст быў узведзены на трон. Ён стаў вялікім князем і каралём, і дзякуючы яго былой каханкі, без якой ён, як і яна, напэўна, не маглі калісьці пражыць і дня у Петербурзе, дзякуючы ёй была знішчана дзяржава, і апошні манарх, радзімы нашых продкаў, быў кінуты ў казематы Петрапаўлаўскай цытадэлі, і паводле іроніі лёсу суседам яго па этой казённай кватэры быў ніхто іншы, як Тадэвус Касцюшка, які кіраваў нацыянальна-вызвольным паўстаннем, удзельнікі якога пратэставалі якраз супраць імкнення вялікіх дзяржаў знішчыць Рэч Паспалітую. Ну вот гэты перыяд. Ну я б не сказаў, што ён мне цікавы, тут все больш складана. Зразумета. Я вось першым прагучаць пытанне будучых філолагаў і гісторыяў хацеў все-таки звернуцца да калегаў спадара Владзіміра, і вось з якім пытаннем. Гэта не толькі беларускі прыклад, што адраджэнне гісторыі пачынаюць все-таки не чыста прафесійныя гісторыкі. Гэта зноў-такі той выпадак, пра які сказана, што калі свет расколваецца, расколена праходзіць скрозь сэрца паэта, так? Ці гэта што-небудзь іншае, як ваше меркаванне? Я згодны з тым. Назовіце сябе, калі ласка. Ігор Міклашевіч спалучае ў сваёй асобе фізіка, пісьменніка, нейка дачыненне, мабыць, да беларускай. Вось зноў з той жа оперы. Але так атрымліваецца. Мне здаецца, што пачуццё гістарычнай спадчыны павінна быць у любога нармальнага чалавека. У свой час, здаецца, Чарнышэўскі, калі працягваць цытаванне, сказаў такое, што не любіць історыю может чалавек совершенно не развит умственно. Это цитата, але тым не менее она отбивая рэчаіснасць, отбивая натуральнае стаўленне. Для мяне зацікаўленне гісторыю прынцыпу таксама прыйшло вось як да Владзіміра практычна на ўзроўні падсвядомасці. А чаму не? Чаму ўсе наўкола гэту гісторыю маюць, а я, як прадстаўнік этнасу, як прадстаўнік нацыі, як прадстаўнік народа, гэтай гісторыі не маю. Я, конечно, не прафесіянал у гісторыі, не прэтэндую на веданне гісторыі, але тым не меней гэта мне блізка, гэта мяне кранае. Может быть, крышку з іншага, з боку менавіта як фізіка я звяртаю увагу на штосьці іншае, як не парадаксальна. Ёсць прыклады, і у тым ліку і на Беларусі, калі фізікі вельмі плённа працуюць на гістарычнай глебе, той самы прафесор Юрый Хадыка, он прафесор фізікі. Тут, тым не меней, выдае выдатныя кнігі па гісторыі, па культуры, выяўленчых мастацтва Беларусі. Таму, мне здаецца, што это чалавек просто павінен спалучаць і па магчымасці сваім аддаваць сябе па кроплі усяму, што яму цікава. І тады это будзе цікава і іншым, і это будзе прыносіць плён і карысць. Зразумета. Спадар Леонід Дранько-Масюк, я ўжо вас прэзентую. Скажыце, чаму вось адраджэнне той ж беларускай гісторыі, праўды пра яе пачалося з такіх людзей, як Владзімір Арлоў, на ваш погляд?
ну, на нашай зямлі ўсё. Я протестую. И оно почалося не с таких людей. Оно почалося значно ранее, я думаю. На нашай зямлі ўсё пачынаецца з людзей цудоўных і таленавітых. І таму тут у звязку са спадаром Владимиром Орловым, я думаю, гэта, можна сказаць, нават будзённая заканамернасць. Я павінен сказаць, што Владимир Орлов своечасова з'явіўся ў нашай літаратуры, а своечасова з'явіцца ў літаратуры, это значыць, што твае першыя творы павінны прачытаць тыя пісьменнікі, якія з'яўляюцца для цябе маладога літаратара пісьменнікамі ідэальнымі, пісьменнікамі, ну, нават класічнымі. І гэта з маіх назіранняў. Першыя апавяданні, я это ведаю дакладна, Владимира Орлова чытаў Міхась Стральцоў. Здагадваюся, што першыя ягоныя апавяданні паспеў прачытаць Владимир Караткевич. Дык вось, у адной з прыватных гутарак Міхась Стральцоў адзначыў іранічную лінію ў творчасці тады яшчэ маладого пісьменніка Владимира Стральцова. На эту якасць мала хто звяртаў увагі. А гэтая лінія, скажем, для мяне, як чытача ягоных твораў, гэтая лінія іранічная, адна з асноўных. І таму не выпадкова шмат іроніі в ягоных падарожных эсэ, шмат іроніі в ягоных нарысах, і пад уплывам гэтай ягонай іроніі аднойчы я напісаў для Володі некалькі радкоў. Володя, дружа, жарты жартамі, ды трэба і гэтка чакаць, што будзем хутка з парыжанкамі па-беларуску размаўляць. Вот гэта паняцце, пра якое мы тут гаварылі, паняцце гістарычнай памяці, яно ўжо сталася больш звыклым для ўсіх нас, і кожны з нас мае пра яго ўяўленне. Але мне асабіста цікава, ці ёсць такое паняцце мастацкая памяць народа. І калі яно ёсць, то што пра гэта думае пісьменнік Орлов? Прынамсі, гэтае паняцце, у якіх вобразах яно найбольш для Орлова выяўляецца? У музычных, у паэтычных, скажем, магчыма, нават у харэаграфічных, мастацкая памяць народа. Цікава, калі ласка, спадар Владимир. Па-першае, Віталь, я пратэставаў тут з месца, калі ты задаваў пытанне, вы задавалі пытанне шаноўнаму Леаніду Дранько-Майсяку. Все-таки не з Орлова пачалося адраджэнне гістарычнай памяці. Я сказал, з такіх людзей, в тым ліку. Да, вот так я як журналіст таксама маю права на сваё меркаванне. Цяпер я ўдзячны Леаніду за добрыя словы і ўдзячны сапраўды Міхасю Стральцову і Владимиру Караткевичу, які сапраўды паспеў прачытаць мае першыя апавяданні. Адказваючы на пытанне Леаніда пра мастацкую памяць народа, я хочу сказаць, што на маю думку, эта мастацкая памяць найбольш захавалася у народных святах и обрадах. И вот менавіта сённяшні дзень радаўніцы яшчэ раз это можа пацвердзіць. Вот этой звычай памінаць дзядоў, які адрознівае беларусаў ад нашых суседзяў, вельмі істотна, таму што ў нас такіх некалькі дзён на працягу года, не адзін толькі дзень, там, як, напрыклад, задушны дзень, скажем, у паляка. У нас некалькі дзён. Это і радаўніца, это і значыць, вясновыя дзяды, і восеньскія дзяды, Змітраўская субота, там. І ў кожнай мясцовасці, напрыклад, у нас на Полачыне, на Сёмуху абавязкова наведваюць магілы, таксама са свечкамі, з нейкім пачастункам для душ нашых продкаў. Так што вот для мяне мастацкая памяць жыве якраз у святах, в абрадах. І яны выбралі ў сябе і музычную культуру, і беларускі мелас, і эпас беларускі, калі хочаце. Беларусы, до речі, ось така трапяткая ставлення до памяці, это, відаць, адметнасць ось менавіта нашая, так, нацыянальная? Ну, счастливая адметнасць, і, можа быць, не выпадкова так старанна нас хочуць і пазбавіць этой адметнасці.
нават Ці шмат у чым мы самі сябе пазбаўляем. выкрэсліваючы доўгі час святы, звязаныя з памінаннем нашых продкаў, былі як бы па-за афіцыйным календаром, і я думаю, што і цяпер, так сказаць, ёсць імкненне такое, таксама пазбавіць нас некаторых вельмі дарагіх народу святаў. Вот, ну, я думаю, раней ці пазней яны абавязкова вернуцца. Я вось хочу звярнуцца яшчэ да аўдыторыі. Калі ласка, ці ёсць тут хоць адзін чалавек, які не чытаў твораў Владзіміра Арлова? Падыміце рукі, калі ёсць такія. Ну, я думаю, што это таксама пэўная адзнака, потому што вельмі прафесійная аўдыторыя тут сабралася, і это варта вашых апладысментаў. Калі ласка. Владимир Алексеевич, скажите, калі ласка, вось апошнім часам у некаторай, так бы мовіць, часткі нашага грамадства некаторыя людзі пачалі аддаваць найбольшую перавагу ідэалам менавіта Беларускай Народнай Рэспублікі. Нават зараз вядзецца такая кампанія, людзі ўступаюць у сімвалічнае грамадзянства. Вось як, на вашу думку, што важней у прынцыпе для людзей, падтрымліваць гістарычныя сувязі ці ўсё ж такі пісаць гісторыю з нуля? Вось на прыкладзе, калі ласка, гэтай праблемы, калі можна. Адкажыце. Я лічу, што для нашай дзяржаўнасці абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі з'яўляецца галоўнай падзеяй у 20 стагоддзі. Галоўнай. Калі б не ўдалося тым людзям, якія стаялі ля вытокаў БНР, абвясціць яе і зрабіць яе рэальнасцю, хай не на доўгі час, але дэ-факта і дэ-юрэ Беларуская Народная Рэспубліка існавала. Існавалі дакументы, пашпарты, і існавала прызнанне на міжнародным узроўні, існавалі структуры і традыцыю, так сказаць, вот, Рада БНР нясе і данесла да нашых дзён. І калі б не існавала БНР, не было б абвешчанай БССР, таму што БССР бальшавікі, як вы гісторыкі ведаеце, абвясцілі ў супрацьвагу БНР. Калі б не існавала БССР, ну, магчыма б, і мы з вами тут сёння не сустрэліся, магчыма б, не было гэтых кніг, і вельмі шмат чаго б не было, і магчыма б, не займалі дзяржаўныя пасады тыя людзі, якім так не падабаецца Беларуская Народная Рэспубліка, і это неўміручая ідэя 25 сакавіка. Я... Калі ласка. У мяне невялікае пытанне. Калі ласка, па некалькі секундаў, што вось для вас значыць проза, эсеістика Владимира Орлова? Калі ласка. Ну, для мяне проза Владимира Орлова гэта, па-першае, канешне, творчае раскрыццё гісторыі, а па-другое, вось, шчыра кажучы, сёння мы неяк не затрагивалі сучасную лірыку. Сучаснасць у яго таксама вельмі файна атрымоўваецца апісваць. Ну, мне таксама вельмі спадабаецца проза Владимира Орлова. Спадабаецца яго апісанне гісторыі і яго пачуццё, якое ён паказвае, ну, пра сваіх продкаў, расказвае. То есть там мы бачым у яго творах вельмі цудоўныя апісанні і гісторыі. Ну, у нашей истории вельмі много белых плямаў, а читаючы творы Владимира Орлова, невольно пазбаўляешся ад іх. Калі пасля школы я спрабаваў паступіць спачатку на эканамічны універсітэт, але не паступіў, і год сядзеў дома, рабіць было нечага, і вось кніжкі Орлова, Орлов быў адзін з тых аўтараў, чые кніжкі мяне на гэта падштурхнулі мяне да вывучэння гісторыі і да паступлення на гістарычны факультэт. Просто прадвызначылі твой лёс, так? Цудоўна. Ну, што я хочу зазначыць, што, напэўна, Алесь, студэнт гістфака, ён не адзін такі, які, ну, кніжкі якого... Гэта так? Я не чую. Ось, ні аднаго Алеся натхнялі кніжкі Владимира Орлова на тое, што ён вырашыў паступіць на гістарычны факультэт. Вось таксама я вельмі паважаю яго кніжкі.
І дякуючи їм, я, мабуть, і вирішив поступати менавіта на історичний факультет. Дякую Владимиру Орлову. Так. Я лічу, што ўсё ж таки кніжкі Владимира Орлова гэта менавіта нетрадыцыйная сувязь паміж мінулым і сучасным, і той імпэт, які ён укладвае ў гэтыя кніжкі, ён прываблівае і будзе прывабліваць людзей. Владимир Орлов, ну, видать, неспроста упоминался Короткевич несколько разов. А кроме Орлова я не ведаю сегодня в Беларуси ниводного человека, который б так популяризовал бы белорусскую культуру и минувшину, менавіта историю. Дякую просто Владимиру за это. На самой справе помогаю в работе, коли треба нечто отшукать и знайти. Ну, кого? Орлов. Зразумета. Так, хто тут? Ну, на мой погляд, Орлов з'являється одним з великих письменників, який розкрив нашу минуле історію нашої, так сказати, Республіки Білорусь. Ну, амаль усё сказано. Ну, я могу параўнаць Владимира Орлова толькі з Караткевічам, які таксама вельмі шмат пісаў гісторыі. Вось, ну, дзякуй вялікі за гэта, за адкрыцці новае. Ласка, пытанне так? Ну, я хочу сказать так, мало книжек, якія перачытваеш, але ёсць кніжкі, якія хочацца перачытваць. Ну, кнігі Орлова часам хочацца. Мне здаецца, это лепшая адзнака для кнігі. Так, у кого есть пытанне? Калі ласка. Я хотела бы непосредственно звярнуцца до ваших твораў. У меня вось такое пытанне. На мой погляд, гэта вельмі цяжка пісаць гістарычныя творы, таму што неяк трэба акунуцца ў гэту гісторыю, гэты час і увайсці ў вобраз гэтых герояў. Як у вас гэта происходит? Хто вас натхняе? Ці што? Вы ведаеце, бывае по-рознаму. І аднойчы мне задалі на сустрэчы пытання такого кшталту, што вот у школьнай праграме такія вашы творы. А вот калі б ад вас залежала, якія вы самі б свае творы прапанавалі ўвесці ў школьныя праграмы. Я адразу назваў сваю гістарычную навелу «5 мужчын-леснічоўцы». І яна проста нарадзілася у мяне, дзякуючы таму, што я знайшоў архіўныя дакументы, но это, правда, не в архіве было, часам і в архіве іх знаходзіш, это было в архіўным зборніку. Дакументы, з якіх проста, ну, літаральна, амаль імгненна вырас сюжэт і выраслі дыалогі, якія там адсутнічалі, можа быць, в гэтых дакументах, хоць часткова яны прысутнічалі. Это былі паказанні паўстанцаў 1863 года, якія ўзялі ў палон расійскага афіцэра, якія вырашалі яго лёс, і якія яго ўрэшце вызвалілі, хоць адзінай думкі не было, што з ім рабіць. Адны прапановалі яго расстрыляць, адпомсціць за расстраляных сяброў. Так што вот это адзін толькі прыклад. Ну, а часам не толькі твор на сучасную тэму, але і твор на гістарычную тэму. Увогуле, ты падзел досыць умоўны, бо існуе такое паняцце, як матрыца гісторыі, надрукоўвае аднолькавыя сітуацыі, скажем, маральнага выбару ў самыя розныя эпохі. Часам гістарычны сюжэт нараджаецца, ну, можа быць, ад тонкага паху жаночых духоў, там, ці ад паху прывялай лістоты, ад нейкай мелодыі. Яны таксама могуць выцягнуць ланцужок асацыяцый, якія потым ператворацца ў гістарычны твор. Так, ёсць яшчэ пытанне, калі ласка. Так, то я, можа, крыху не па тэме, але назовіце, калі ласка, ваших 10 любимых амерыканскіх актораў. Толькі актораў такіх сапраўдных кшталту, скажем так. Працяг пытання будзе пасля назову, ці это так, просто не па тэме? І яшчэ одно пытанне пасля этого. Калі ласка. 10 любимых амерыканскіх актораў, ведаеце, я просто падымаю рукі і здаюся. У мяне няма, напэўна, ніводнага любімага амерыканскага актора. На жаль.
У мяне ўвогуле, по-мойму, няма любімых кінаактораў наогул, таму што я да кінамастацтва стаўлюся не то што са скепсісам, але не вельмі захапляюся ім. Я, напэўна, вас расчараваў. Працяг будзе? Я, правда, наведаў прэм'еру фільма «Тытанік» таксама. Правда, не плакаў, вакол там плакалі, супаходзілі. Дарэчы, якое ваше ўражанне? Ведаеце, я гляджу фільмы, асабліва фільмы на гістарычную тэму, можа быць і «Тытанік» у нейкім сэнсе можна аднесці да такіх фільмаў, з прафесійнай цікавасці. Мяне цікавяць рэаліі, напрыклад, у дадзеным выпадку таксама, хоць існуе у некалькіх тамах выдадзены альбом «Титаник», дзе сабраныя дакументы пра «Титаник», пра пасажыраў, але было цікава паглядзець проста магчыма, я ўвогуле згадваў в адным са сваіх опусаў катастрофу «Титаника», можа быць, прыйдзецца яшчэ да гэтага вярнуцца, тым больш, як вы, магчыма, чыталі в адной з газет, аказваецца, магчыма, нашы землякі нават прычыніліся да гібелі этой трагічнай, можа быць, тут недарэчы смех этой. Але вы ведаеце, пра што я гавару, это адна публікацыя была такая. Дзе толькі няма беларускай прысутнасці, так? Калі ласка, будзе пытанне ў працяг? Ці не збіраецеся вы напісаць якую-нибудь гістарычную п'есу? І калі так, то ў якім бы тэатры вы хацелі, каб адбылася прэм'ера? Ведаеце, я напісаў ужо аднойчы гістарычную п'есу, яна называлася «Час чумы», мяне натхніў Валерый Мазынскі на это, но потым ён вельмі жорстка абышоўся з гэтым творам, і потым гэты твор ператварыўся з п'есы, ператварыўся ў аповесць, і, напэўна, пасля гэтага я супакоіўся і вырашыў, што роман з драматургіяй мяне не атрымаўся, і больш спроб я не буду рабіць. Калі мы ўжо пачалі тыя пытанні, якія, што называецца, на слыху ва ўсіх, ёсць жа ідэя зараз перавязення праха Максіма Богдановича з левадыйскіх могілак на Беларусь. Як вы да этого ставіце? Я думаю, што беларусы і Беларусь яшчэ не гатова да таго, каб гэты прах быў вернуты на радзіму паэта. Я думаю, што мы дойдзем да таго моманту, можа быць, это 21-м будзе стагоддзе. Цікава, як аўдыторыя, яна адабрае такі адказ? Калі для Беларусі вяртанне праху будзе сапраўды падзеяй нацыянальнага маштабу. Адабрае аўдыторыя такі адказ? Гаспадар Владимир, зараз у краінах менавіта вось гэтыя постсавецкія прасторы, няма, відаць, краіны, дзе не гаварылася бы пра нацыянальную ідэю. Яна шукаецца, вынаходзіцца, прыдумляецца, не ведаю. У чым нацыянальная ідэя беларусаў мусіць быць, на ваш погляд? Вы думалі калі-небудзь? Я адкажу, відаць, по-летапіснаму лаканічна, лапідарна. Для мяне нацыянальная ідэя – это беларуская нацыянальная ідэя. Это беларускае светабачання, светаўспрымання і светаразумення. Я думаю, толькі тады, калі большасць грамадзян, прынамсі большасць грамадзян нашай краіны менавіта так будуць успрымаць рэчаіснасць, толькі тады беларусы як нацыя змогуць самарэалізавацца. І паказаць свету, чаго яны насамрэч вартыя. Дарэчы, у звяз з гэтым, беларусы, это, відаць, тая нацыя, якая жыве ўжо доўгі час у літаральным сэнсе слова без цара ў галаве. Не было ў нас цароў, так? Вось это добра ці дрэнна? Чаму ў нас не было? Так, цароў у нас не было, пакуль Беларусь не была інкарпаравана ў склад расійскай імперыі ў канцы 18 стагоддзя, цароў у нас сапраўды не было. У нас былі вялікія князі літоўскія. Калі далей зазірнуць у мінулае, бо традыцыя нашай дзяржаўнасці налічвае 1000 гадоў, то былі князі полацкія, князі турава-пінскія, потым вялікія князі літоўскія. Так што все-таки
цары ў сэнсе монархіі у нас былі, і былі сярод іх выдатныя асобы, такія, напрыклад, як князь Сціслаў Чарадзей, альбо такія, напрыклад, як князь Вітаўт Вялікі, пераможца пад Грунвальдам. Пасля Грунвальда 500 гадоў нага ўзброеная немца не ступала, напрыклад, на этнічныя беларускія землі. Вот. Так што былі ў нас цары, ну, але, на жаль, я згодны, Віталь, з вами, што, напэўна, цяпер вот беларусы без цара. Так это, может быть, не так дрэнна? Все-таки. Вы маеце на увазе, што Беларусь павінна быць парламенцкай рэспублікай? Я, напрыклад, калі быў у Балты, я чуў такое меркаванне, што Беларусь у звяз з, ну, вось менавіта, можа быць, таму, што перарвалася сувязь часу і традыцыі дзяржаўнасці, яна ўяўляе сабою нечым чысты ліст паперы, на якім можна намаляваць як горшыя ўзоры аўтакраты, так і лепшыя ўзоры дэмакраты, напрыклад. Гэта краіна, якая, ну, нібыта найбольш адкрыта дзеля будучыні. Вы былі б з гэтым згодны? У кантэксце нашай сённяшняй размовы мы можам просто сказаць, што причиной такой ситуации з'яўляецца якраз аслабленасць нашай гістарычнай свядомасці, слабасць нашай гістарычнай свядомасці. І невыпадкова тыя, хто хацеў б маляваць, так сказаць, Беларусь і беларусаў з чыстага аркушу і не зацікаўленыя ў вяртанні народу яго гісторыі. Каласка? Ну, калі можна такое крыху разгорнутае пытанне. Вось я калі чытаю, допустим, тыя самыя гістарычныя крыніцы, што тычыцца Беларусі, мне здаецца, што беларуская гісторыя пішацца неяк аднабакова, у якім плане. Пішацца гісторыя беларускага сялянства. Хаця, на мой погляд, гісторыя Беларусі гэта ў першую чаргу гісторыя яе гарадоў. Возьмем, допустим, фактычна першыя згадкі пра дзяржаўнасць Беларусі з'яўляецца фактычна дачасова з першымі згадкамі пра яе гарады, там Тураў, Полацак, ну і гэтак далей. Больш таго, допустим, калі мы бярэм еўрапейскую гісторыю, там гісторыя ў першую чаргу гэта гісторыя менавіта гарадской культуры, там і ўсё астатняе. У нас жа гэты пласт абсалютна адсутнічае. На мой погляд, рухавіком і эканамічнага, і сацыяльнага, і палітычнага развіцця былі менавіта гарады. Вёска, яна заўжды стварала, калі можна так сказаць, кансерватыўны субстрат, які захоўваў, але не даваў творчую патэнцыю, творчыя штуршкі. Вось. В той же час у нас няма, ну, допустим, вядома кніжка там Хёзінгі, «Восень сярэднявечча» ці што-нибудь такое. Можа, я не ведаю, но мне здаецца, што магчыма, это з колішніх ідэалагічных пазіцыяў такая сітуацыя склалася. Вось як ваш погляд на гэтую тэму? Я буду таксама вельмі коротко адказваць ужо. Значыць, у прынцыпе, вы і самі далі адказ у значнай ступені на сваё пытанне. Я толькі зрабіў такую заўвагу, што не заўсёды кансерватызм вёскі адыгрываў адмоўную ролю. Дзякуючы вёсцы якраз быў захаваны, скажам, і развіты, быў найбагацейшы ў свеце, вот, паводле некаторых думак, беларускі казачны фальклор і беларуская мова, скажам, быў час, калі захоўвалася, найперш дзякуючы вёсцы. Адзін вялікі балгарин сказаў, што мы болгары толькі таму, што памятаем імёны сваіх герояў. Нам спрабавалі навязаць гісторыю без герояў. Таму менавіта на сацыяльныя аспекты быў зроблены, так сказаць, акцэнт. Беларусы не павінны былі ведаць, хто такі, напрыклад, Леў Сапега, хто такі Вітаўт Вялікі.
не павінны былі ведаць пра перамогі выдатныя нашых продкаў. Кожны з нас ведаў пра ледовае пабоішча, там сярод ночы пабудзі і адразу раскажаш пра псоў рыцараў, там Александра Невскага, а ў падручніку па гісторыі Беларусі, па якім я вучыўся, і пасля мяне вучылася, напэўна, яшчэ адно пакаленне, там Грунвальдскай бітве было прысвечана 3,5 радкі, 3,5 я падлічыў, з якіх абсалютна было незразумела, хто перамог в этой бітве, якія былі яе вынікі. Віталь, мяне тут перад пачаткам адзін з прысутных прасіў проста адказаць на пытанне, он мне уже там задаў як бы за кадрам яшчэ. Я хочу на яго адказаць все-таки, таму што паабяцаў на цікавы выпадак з гісторыі. Ну, я з гісторыі вельмі блізкай раскажу. Мне літаральна вот зусім днямі патэлефанаваў вядомы ў нашай краіне чалавек, палітык, значит, Валерий Щукин. И он мне сказал, значит, Владимир Алексеевич, мы тут, значит, паспрачаліся з калегамі. Было слово «спадар» ці не было, значит, у сярэднявеччы? До рэчы, я думаю, што да гэтага пытання маглі б далучыліся многія тэлегледачы нашы, таму што дыскусіі пра зварот працягваюцца. Ці маглі б вы мне даць спасылкі на гістарычныя крыніцы, толькі менавіта на гістарычныя, на першай крыніцы. Ну, ён як марксіст, як камуніст, ён прывык верыць першай крыніцы. Ну, гэта першая крыніца у вас у руках, так? І вот у мяне в руках сапраўды першая крыніца. Это недавно выдадзеная кніга у серыі «Беларускі кнігазбор» «Беларускія летапісы і хронікі». Сярод іх ёсць Баркулабаўская хроніка, якая тут надрукавана і ў перакладзе на сучасную беларускую мову, як астатнія тэксты, а таксама в арыгінале, на старабеларускай мове. Пад 1602 годам паведамляецца пра голад, які быў на Магілёўшчыне. І вот глядзіце, як гучыць старабеларуская мова, ну і тут адказ на пытанне, значит, спадара Щукіна. А калі тот наход у ворот альбо ў даму, каго стоячы, хлеба прасілі, отец з сынам, сын з отцом, матка з дачкою, дачка з маткою, брат з братам, сестра з сястрою, муж з жонаю, тымі словы мовілі, хільне, слёзне, горка мовілі так, матухна, зязюлюхна, утухна, панюшка, спадарыня, солнце, месяц, звёздухна, дай крошку хлеба. Так что даешь зварот спадарыня и спадару беларускае жыццё, так? Ну и зараз, может быть, пяройдзем больш до таких бліцавых пытанняў. Ну, скажите, спадар Владимир, які ваш твор займеў, на ваш погляд, найвялікшую, як кажуць, раскрутку, найвялікшую папулярнасць? Асабіста ваше адчуванне. Ну, калі меркаваць па перакладах на замежныя мовы, то это маё эсэ «Незалежнасць гэта», якое было напісана ў 90-м годзе да чарговай гадавіны абвяшчэння БНР, ну і пасля было перакладзена на мовы нашых суседзяў, блізкіх, потым далёкіх, і цяпер ужо 20 з нечым моў, на якіх яно вот прогучало, это эсэ. Якія месцы ў Мінску для вас найбольш прывабныя? Мы говорили про прывабныя месцы ў Полацку, а ў сталіцы? Ну, это, я думаю, верхний город, и это кавалачкі недаруйнаванай Нямігі, якія захаваліся яшчэ. Нямігу руйнавалі на маіх вачах, калі я быў студэнтам, там здымалі фільм, ездзілі танкі, бегалі немцы, кідалі гранаты там в гэтыя старыя нашы камянічкі. Вот, і потым ішлі бульдозеры следам і зносілі. А все-таки где наибольш прыемна было б выпіць, скажем, кубачак кавы там ці куфель пива у нас? Вот в этой книжце... Дарэчы, што найбольш прыемна для вас? Кава ці піва? В этой книжце, якую я атрымаў толькі учора, так. Рэдактарам якой быў прысутны тут Леонид Дранько-Майсюк, якому шчыры дзякуй, згадваецца кавярня. Яна існуе... Значит, кава. Так. Яна існуе толькі в этой книжцы. І эта кавярня, па сутнасці, з'яўляецца галоўнай гераіняй, напэўна, одной из новеллой, якая называется «Гениус Локи», что в перакладе з лаціны это «Гений месца». Вот у тым месцы, якое можна знайсці пакуль што толькі тут, ось, мне б было найбольш утульна. Ну, відаць,
найбольш утульна, скажем, может быть, я так выкажу гіпотэзу с вашей жонкой, вядомай паэтэсы Валентинай Аксак. А вось у вас ёсць яшчэ два сына. Кім бы вы жадалі, каб яны сталі? Я думаю, што яны самі выберуць свой лёс. Напэўна, старэйшы ўжо выбраў яго. Ён гітарыст, ён прафесійны гітарыст. Ён іграў у дастаткова вядомай групе «Буржуазія», ну, якая, на жаль, так сказаць, спыніла сваё існаванне. Ну, раней ці пазней это здараецца. Буржуазія на Беларусі цяжка, так? З кожнай камандай. Вось, цяпер у яго мара працаваць у фольк-року, і ён піша песні в этом стылі. А мой малодшы сын пакуль што ліцэіст. У яго шмат цікавасцяў. Это і гісторыя, это і геаграфія, это і замежныя мовы. Я думаю, што неба будзе да яго больш прыхільным, і ён пазбегне доўгага перыяду інфантыльнасці, які, на жаль, існаваў у маім жыццяпісе. І моя першая кніжка ў 33 гады толькі выйшла. Ну, правда, не толькі аўтар вінаваты, і выдавецкі працэс, але ўсё роўна, я думаю, што... Ну, это другі пачатак жыцця, ўзрост Хрыста, канешне. А ці ёсць вось найбольш забаўны выпадак у нашай гісторыі для вас? Ну, забаўных шмат выпадкаў ведае наша гісторыя. Ну, вот можна згадаць, напрыклад, такі выпадак. Ведаеце, існавала такая практыка в старажытнасці, ну, допустим, там у часы Вітаўта, там ці Сапегі, у памежных землях, там, дзе праходзіла мяжа Вялікага княства Літоўскага, яе пазначалі не толькі на мясцовасці, скажем так, але і ў свядомасці людзей, каб яны памяталі, што вот менавіта тут мяжа, вот тут Вялікае княства Літоўскае, а вот там ужо Масковія пачынаецца. Значыць, вот памежнікі маглі такіх падшыванцаў налавіць, пацаноў, значыць, і каля межавых слупоў, каля межавых дубоў, каля межавых камянёў даць ім добрага бізуна, прыгаворваючы, што вось тут межа, запомні, ты дуб, значыць, камень, вот тут за імі наша земля, і ты павінен памятаць, нават калі ты эту зямлю захопіць, ты адтуль, так сказаць, суседзі, это ўсё роўна наша земля, памятай, вот это адкладалася ў свядомасці такім чынам. Ну, я думаю, памежнікі і мытнікі, якія зараз глядзяць нас з асаблівай увагай, менавіта гэту частку перадачы глядзелі і слухалі, так? Я згодны, так сказаць, аддацца ім у рукі, каб яны мяне таксама далі мне бізуноў дзе-небудзь там, на ўсходзе, напрыклад, на нашых рубежах. Каб это адклалася таксама ў мяне і ў тых, хто біў, так сказаць, што вот тут наша мяжа. Зразумела. Ці ёсць у вас афарызмы, любімыя для вас? Можна працытаваць некалькі? Ну, два я працытую. Адзін звязаны нейкім чынам з гісторыяй. У ангельцаў ёсць такая прымаўка, што чалавек павінен ведаць што-небудзь пра ўсё і ўсё пра што-небудзь. Вот я імкнуся ведаць усё пра Полацк і Полацчыну. Это, конечно, наіўна ведаць усё, но я цешу сябе спадзяваннем, што, можа быць, на сённяшні дзень больш за мяне пра Полацк і Полацчыну ніхто не ведае. Может быть, я и помоляюсь, але я буду имкнуться. И калі афаризм брать, ну, у таким больш широким сэнсе, як крэда жыццёвае, то может быть такі карабель, які не ведае, ў якую гавань плыве, ніколі не дачакаецца спадарожнага ветру. Я думаю, што было б недаравальна не закрануць яшчэ адзін пласт вашага жыцця і творчасці, гэта паэтычны пласт. Можа быць, мы менш, тым больш не зусім хапае часу, будзем гаварыць пра тэхналогію паэтычнай творчасці. Можа быць, мы проста паслухаем і паглядзім на паэта Владимира Орлова. Вы згодны?
Ну, вы уже нагляделись, может быть, я вам прочитаю все-таки один Поехали. верш. И он называется «Подорожники». Трое мужчин идут паўз мяне по чистым снезе. 3 ланцужкі слядов тягнутся за ими. Трое моих сябров идут по белой нерушы, и ланцужки их слядов обрываются. Спочатку за одним, потом за другим, потом за третьим. Трое моих сябров идут по снезе, не покидаючи слядов. Чаму за вами нема слядов, спалохана кричу я. Я маўчаў, калі трэба было гаварыць, адказвае першый. Я гаварыў, калі трэба было маўчаць, адказвае другі. А ты, мой самый дарагі сябра, чаму ты не азірнуўся? Ён глухі, адказвае першый, ён нямы, адказвае другі. Трое падарожнікаў ідуць паўз мяне па чыстым снезе. І, можа быць, працяг гэтага мы все-таки сустракаемся на радаўніцу, і што б вы маглі, мабыць, хацелі сказаць у гэты дзень суайчыннікам? Я хотел бы сказать, что каждый из нас повинен памятать обовязково не только своих продков, але и тех людей, яких мы можем назвать продками, у неким сенсе продками нашего народа, тех выдатных воеводов, дипломатов, осветников, починаючи от Рагнеды, от Ефросинья, от Всеслава Чародея, от Витовта, от Сапеги, от тых, кто аднаўляў нашу дзяржаўнасць у 20 стагоддзі. Я написал про этих людей книжку «Адкуль наш род». Яна адресаваная як бы самым маленьким беларусам, але я ведаю, что ситуация такая, что яе читают не только это маленькие белорусы, але и их бацькі. Мяне это вельмі цешыць. Я думаю, что прынамсі на 5000, а такі наклад, на жаль, невялікі в этой книжцы, на 5000 у нас будзе больш людей, якія будуць памятаць свой род и наших продкаў, пачынаючы з часоў полацкага княства, з тых часоў, у якія, мы можам казаць, з'явілася на свеце наша краіна, наша бацькаўшчына. Наша сустрэча падыходзіць до конца. Я нагадаю, што мы сустрэліся на радаўніцу. Дзень памінання дзядоў на могілках. Дзядоў не выбіраюць, не купляюць, пра іх памятаюць. Я хочу нагадаць, што сёння у нас быў адзін з найбольш, мабыць, памятлівых людзей на Беларусі, паэт, гісторык і пісьменнік Уладзімір Арлоў. Дзякуй.